Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце першы сёлета, але ўжо 78 па ліку выпуск падкаста праз космас. У гэтым выпуску пра запускі Blue Origin і Starship, пра першы ў свеце драўляны спадарожнік, які ўжо парыць у космасе, пра лабараторыю рэактыўнага руху NASA і пажары ў Лос-Анджелесе, пра два шляхі дастаўкі проб з Марса, ну і пра цікавыя падзеі, якія варта ўбачыць. Таму абавязкова даслухайце выпуск да канца. Адразу пачнем з двух запускаў, якіх я чакаў перад тым, як запісаць падкаст. Зразумела, гэта Blue Origin і Starship, але я так і не дачакаўся. Калі вы падпісаны на сацыяльныя сеткі падкаста, то вы, магчыма, ужо ведаеце, як прайшлі гэтыя падзеі. Калі не падпісаныя, то падпішыцеся, калі ласка. Я записываю гэты выпуск 14 студзеня, і на дадзены момант запускі былі перанесеныя. Blue Origin, аэракасмічная кампанія, заснаваная мільярдэрам Джефам Безосам, мела намер запусціць сваю першую цяжкую ракету New Glenn з касмічнага ўзбярэжжа Фларыды 13 студзеня ў 3-гадзіннае акно. Blue Origin некалькі разоў пераносіла запланаваны час запуску і кожны раз то на 20, то на 30 хвілін, перш чым нарэшце адмяніць спробу. І пакуль не зразумела, калі адбудзецца дэбют новай магутнай ракеты. Гэта не першая затрымка запуску ракеты New Glenn вышынёй 98 метраў, якая абсталявана шматразовай першай ступенню. Першапачаткова Blue Origin планавала запусціць дэбютную місію ў пятніцу 10 студзеня, але адклала спробу на 72 гадзіны з-за шторму на моры ў тым раёне Атлантычнага акіяна, дзе, як чакаецца, прызямліцца першая ступень ракеты. Калі ўсё пойдзе па плане, прызямленне адбудзецца на караблі пад назвай Джаклін у гонар маці Безоса. У Blue Origin ёсць некалькі дзён, каб вырашыць гэтую праблему. Бягучае акно запуску New Glenn працягнецца да 16 студзеня. У гэтага выпрабавальнага палёта ёсць карысная нагрузка. Ён запусціць касмічную платформу Blue Ring, якую пабудавала кампанія і якая будзе прызначана для падтрымкі працы касмічных апаратаў, якія распрацаваны той жа кампаніяй Blue Origin. Платформа павінна быць здольная запраўляць, транспартаваць і размяшчаць спадарожнікі. Сама ракета New Glenn, якая знаходзіцца ў распрацоўцы каля 10 гадоў, з'яўляецца першай ракетай арбітальнага класа ад Blue Origin. Кампанія ўжо запускае шматразовыя субарбітальныя караблі пад назвай New Shepard, якія дастаўляюць людзей і карысныя грузы ў кароткія вандроўкі ў космас. Далей пагаворым пра Starship. Сёмы выпрабавальны палёт касмічнага апарата кампаніі SpaceX запланаваны не раней 16 студзеня ў гадзіну ночы па мінскім часе. Раней запуск быў запланаваны на 11 студзеня. Не буду доўга расказваць пра тое, што вы, магчыма, ўжо чулі некалькі разоў у папярэдніх выпусках падкаста. Упершыню будзе задзейнічаны прататып Ship-33 версіі Block 2 са значна палепшанымі характарыстыкамі. Падчас палёту будзе выведзена 10 макетаў спадарожнікаў, якія падобныя да Starlink версіі 3 і якія пасля згараць у атмасферы нашай планеты. Асаблівасцю місіі стане паўторнае выкарыстанне рухавіка Raptor нумар 314, які раней быў усталяваны на Booster 12 падчас 5-го яго палёту. Ну і зноў-такі Booster 14 паспрабуе вярнуцца на стартавую пляцоўку з наступным захопам. А вось Ship-33 зробіць мяккую пасадку ў Індыйскім акіяне. Ну і як заўсёды, тут магчымы пераносы. І гэта цалкам нармальна. З міжнароднай касмічнай станцыі быў запушчаны эксперыментальны спадарожнік, выраблены з дрэва, для праверкі таго, як гэты аднаўляльны і ўстойлівы матэрыял будзе вытрымліваць суровыя умовы арбітальнага асяроддзя. Спадарожнік распрацаваны і пабудаваны ў Японіі Кіёцкім універсітэтам і японскай дрэваапрацоўчай кампаніяй. І называецца ён лінгасад, што адсылае да арганічнага палімеру лінгіну, які ёсць у клетках драўніны. Спадарожнік выглядае як куб памерам 10 на 10 на 10 сантыметраў. Ён застанецца ў космасе прыкладна на 6 месяцаў, перш чым яго зацягне назад у атмасферу нашай планеты. Місія можа адкрыць новыя магчымасці для праектавання касмічных апаратаў. У той час, калі патэнцыйнае ўздзеянне на навакольнае асяроддзе пры вяртанні спадарожнікаў падвяргаецца ўсё больш і больш пільнай увазе.
Падчас місіі даследчыкі будуць вымяраць рэакцыю магнолевага корпусу Лінгасат на перапады тэмператур і высокія ўзроўні радыяцыі ў калязямной касмічнай прасторы. Спадарожнік, які верціцца на вышыні міжнароднай касмічнай станцыі ці каля 430 кіламетраў, аблятае нашу планету кожныя 90 хвілін. За гэты час ён падвяргаецца ўздзеянню тэмператур да плюс 121 градуса, калі звернуты да Сонца, і да мінус 157 градусаў, калі знаходзіцца ў цені Зямлі. У дадатак да ўсяго, касмічны карабель падвяргаецца ўздзеянню моцна заражаных часціц сонечнага ветра. Падвяргаючыся ўздзеянню такіх экстрэмальных умоў, матэрыялы хутка разбураюцца. Таму вытворцы спадарожнікаў дагэтуль выкарыстоўваюць трывалыя алюмініевыя сплавы, але яны, калі згараюць пры ўваходзе ў атмасферу, пакідаюць пасля сябе металічны пыл, які змяняе клімат. Калі Лінгасат вытрымае касмічнае выпрабаванне, ён можа пракласці новы шлях для новага пакалення экалагічных чыстых спадарожнікаў. Нагадаю, што Лінгасат быў запушчаны на МКС 5 лістапада мінулага года на борце ракеты SpaceX Falcon 9. У цяперашні час касмічная галіна сутыкаецца з дылемай, паколькі даследаванні паказваюць, што прагназуемае павелічэнне колькасці спадарожнікаў можа прывесці да небяспечнага павышэння канцэнтрацыі хімічных рэчываў у самых верхніх некранутых пластах атмасферы нашай планеты. Напрыклад, тая ж кампанія SpaceX, у якой на арбіце каля 7000 спадарожнікаў, на сённяшні дзень з'яўляецца найбуйнейшым у свеце аператарам спадарожнікавай сувязі і такім чынам патэнцыйна адным з галоўных вінаватых у праблеме забруджвання паветра ад спадарожнікаў. Знакамітая лабараторыя рэактыўнага руху NASA або JPL пакуль вытрымала вогненную буру. Бушуючы пажар у Ітані спустошыў Альтадену і іншыя раёны ля падножжа гор Сан-Габрыэль на поўнач ад Лос-Анджелеса. Аднак пажарнікам удалося не дапусціць распаўсюджвання полымя на JPL, вядучы цэнтр NASA па даследаванні планет. Але ж больш за 150 супрацоўнікаў JPL страцілі свае дамы. 1000 чалавек былі эвакуіраваны. Лабараторыя рэактыўнага руху, якая кіруе місіямі марсаходаў Perseverance і Curiosity, а таксама многімі іншымі праектамі, была зачынена з серады 8 студзеня, на наступны дзень пасля пачатку пажараў у Ітані. Усе аперацыі па падтрымцы сувязі з касмічнымі місіямі былі перанесены ў рэзервовы цэнтр. Галоўны ж цэнтр застаецца зачыненым. Усім, акрамя асноўнага персаналу, загадана працаваць выдалена як мінімум да 17 студзеня. На гэты момант у выніку самых разбуральных пажараў у гісторыі Лос-Анджелеса 24 чалавекі загінулі. Каля 180 000 чалавек былі эвакуіраваны. Згарэла прыкладна 10 000 будынкаў. NASA разглядае два спосабы даставіць каштоўныя пробы з Марса на Зямлю, але агенцтва выбере пераможцу толькі праз 18 месяцаў. Аналіз гэтых пробаў, які збірае марсаход Perseverance, можа раскрыць масу дадзеных аб Марсе і яго гісторыі. У тым ліку магчыма пытанне аб тым, ці было калі-небудзь жыццё на чырвонай планеце. Таму NASA імкнецца даставіць на Зямлю марсіянскі матэрыял, каля 30 геаметрычных трубак памерам з цыгару, якія змяшчаюць пробы рознага грунту чырвонай планеты. Але зрабіць гэта аказалася складаней і значна даражэй, чым першапачаткова меркавалася. Напрыклад, у ліпені 2020 года максімальны агульны кошт кампаніі па вяртанню ўзораў з Марса або місіі пад назвай Mars Sample Return ацэньвалася прыкладна ў $3 мільярды. Але ўсяго праз 3 гады чаканы кошт вырас да $8-11 мільярдаў. І нават з такой велізарнай суммай пробы, хутчэй за ўсё, не прыбудуць на Зямлю да 2040 года. NASA нядаўна палічыла такую сітуацыю непрымальнай. У красавіку 2024 года кіраўнік агенцтва Билл Нельсон абвясціў, што вядзецца праца над пераглядам стратэгіі місіі, заявіўшы, што NASA будзе шукаць інавацыйныя новыя ідэі ў сваіх даследчых цэнтрах прыватнай прамысловасці і акадэмічных колах. Праз некалькі месяцаў агенцтва адабрала 11 прапаноў для далейшай распрацоўкі. 8 прыватных груп атрымалі па $1,5 мільярда кожная.
каб працягнуць працу над сваімі ідэямі на працягу наступных 90 дзён. Такая праца прывяла да яшчэ аднаго важнага этапу, аб якім НАСА абвясціла падчас сваёй прэс-канферэнцыі 7 студзеня. Агенцтва абрала дзве патэнцыйныя архітэктуры кампаніі па вяртанні ўзораў з Марса, якія адрозніваюцца па спосабе размяшчэння абсталявання на чырвонай планеце. Першы варыянт будзе выкарыстоўваць ракетны нябесны кран. Сістэму, якая паспяхова пасадзіла марсаход Curiosity і Perseverance NASA на Марс у жніўні 2012 года і ў лютым 2021 года адпаведна. У той час, як папярэднія марсаходы выкарыстоўвалі падушкі бяспекі для пасадкі, Curiosity і Perseverance былі занадта цяжкімі, каб прызямліцца такім чынам. Sky Crane або нябесны кран – гэта платформа з 8 рухавікамі, якая апускае марсаход па 3 нейлонавых тросах да поўнай мяккай пасадкі. Другі варыянт будзе выкарыстоўваць пасадку, план якой будзе распрацаваны прыватнай кампаніяй. І гэта выглядае як нейкі сакрэтны варыянт. Малаверагодна, але не выключна, што гэта можа быць Starship. Выкарыстанне нябеснага крана прывядзе да кошту місіі ў памеры ад 6,5 да 7,5 мільярдаў долараў. Камерцыйны ж варыянт, які НАСА не абмяркоўвала падрабязна, спасылаючыся на асцярогі з нагоды запатэнтаваных тэхналогій і канструкцый, будзе крыху танней ад 5,5 да 7 мільярдаў долараў. Абодва варыянта пасадзяць на паверхню Марсу адно і тое ж абсталяванне. Пасадачны модуль з невялікай ракетай пад назвай Mass Ascent Vehicle або скарочана MAV. Затым ракета выведзе пробы на арбіту Марса, дзе яны сустрэнуцца з прадстаўленым еўрапейскім касмічным агенцтвам касмічным апаратам, які даставіць іх зваротна на зямлю. У любым выпадку MAV і пасадачны модуль будуць менш масіўнымі, чым першапачаткова меркавалася, што дазволіць выкарыстаць нябесны кран. Базавая канцэпцыя MAV была занадта вялікай для нябеснага крана, што запатрабавала новай і неправеранай сістэмы пасадкі. Нават з новым пераасэнсаваннем нябесны кран павінен быць прыкладна на 20% больш таго, які пасадзіў Perseverance на чырвоную планету. Пасадачны модуль таксама будзе выкарыстоўваць ядерную крыніцу энергіі, радыёізатопны тэрмаэлектрычны генератар або РТГ. Падобныя стаяць на Curiosity і Perseverance. Для пасадачнага модуля раней планавалася выкарыстоўваць сонечныя панелі. НАСА працягвае вывучэнне абодвух варыянтаў пасадкі, напрыклад, дэталёвую інжынерную працу, якая спатрэбіцца для кожнага з іх, і будзе прымаць рашэнне толькі ў сярэдзіне 2026 года. Пры такім графіку еўрапейскі арбітальны апарат, які дапаможа вярнуць пробы на зямлю, можа быць запушчаны не раней за 2030 год, а пасадачны модуль MAV не раней за 2031 год. Але ўсё ж добра, што з'явіўся хоць нейкі план для гэтай місіі. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці. Ляцім да падзей наступных тыдняў студзеня. Скончылі навіной пра Марс, і блок падзей таксама адкрывае чырвоная планета. 16 студзеня нас чакае лепшы дзень, каб убачыць Марс. А ўсё таму, што Марс будзе ў супрацьстаянні. У момант супрацьстаяння Марс, Зямля і Сонца ўтвараюць практычна прамую лінію, пры гэтым Марс і Сонца будуць знаходзіцца на супрацьлеглых баках нашай планеты. Марс бывае ў супрацьстаянні даволі рэдка, прыкладна раз на 2 гады. Планета будзе выглядаць ярчэйшай і больш звычайнай. Бачная зорная велічыня Марса складзе мінус 1,4. Чырвоная планета будзе бачная неўзброеным вокам. Бінокль узмоцніць чырвона-аранжавы колер Марса. Марс дасягне найвышэйшай кропкі ў небе каля поўначы па вашым мясцовым часе. Ноч супрацьстаяння, а таксама аж некалькі тыдняў да і пасля гэтай падзеі гэта лепшы час для назіранняў за чырвонай планетай. Вас будуць чакаць адразу 6 планет на небе 21 студзеня. Гэта будзе выраўноўванне або парад планет. Выраўноўванне – гэта астранамічная з'ява, пры якой планеты размяшчаюцца блізка адзін ад аднаго па адным баку ад Сонца, калі глядзець на сонечную сістэму зверху. Але ж гэта не прамая лінія з планет. Планеты становяцца ў лінію, хоць і не абсалютна прамую. Увечары адразу пасля заходу Сонца на небе выбудуюцца 6 планет.
Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Венера і Сатурн. 4 з гэтых планеты Марс, Юпітер, Венера і Сатурн будзе лёгка ўбачыць неўзброеным вокам. А вось каб убачыць Нептун і Уран, вам спатрэбіцца тэлескоп або бінокль. Шчыры дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Нагадаю, што параіў бы вам далучыцца да сацыяльных сетак, каб не прапусціць нічога цікавага. А калі хочаце падтрымаць мяне фінансава, то запрашаю на Patreon. Дзякуй тым, хто падтрымлівае мяне там. Хутка пачуемся.